Пазняк усіх тут на чемоданы посадил. Наша свобода, незалежность наперед усім. Существует жесточайший везде, там, и он тебе мешает жить. Да и стяг мне по принципу то уже без розницы. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Цинником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць, выкладчык ліцэя БДУ, фотограф Виктор Малышцыц. Добрый день, спадар Виктор. Добрый день. Спадар Виктор, давайте я до вас з традыцыйным пытаннем. Правда, апошнім часам я так спрабаваў шукаць новыя падыходы, але 2 гады мы фактычна так вот час ад часу, вельмі часта, скажем так, я пачынаў з такога пытання. А ці задумаліся вы калі-небудзь, вось я ж ведаю, што вы любіце фатаграфаваць зорнае неба Беларусі, вось гледзячы на зорнае неба Беларусі, ці былі ў вас там думкі, якія зоры, а якая ў нас нацыянальная ідэя? Наўрад ці зоркі там падкажуць нацыянальную ідэю, бо зоркі яны ж аднолькавыя для ўсіх, і нават не толькі для зямлян, хутчэй за ўсё. Але такія думкі, канешне, узнікалі, і безумоўна, я лічу, што гэта ідэя павінна ў нас быць. Галоўная думка той, што мы беларусы, мы не рускія, не палякі, не украінцы. Галоўна, што мы маем сваю мову, сваю культуру. Наша свабода, незалежнасць наперад усім, вышэй, чым якісь эканамічныя поспехі. Вось такія першыя думкі, напэўна, якія кожны раз прыходзяць у галаву. Я просто да чаго, што шмат хто у нашых там, нават там, можа, хтосьці ў праграме, а хтосьці так, вот так, былі такія словы. Што вы займаецеся нейкай там бязглуздзіцай? Якая нацыянальная ідэя? Якія пошукі і намацванні? Вот вы можете мне сказаць, якая нацыянальная ідэя у там ірландцаў, ці ў немцаў, ці там яшчэ ў каго-небудзь? Вот не машу іх нацыянальнай ідэі, так чаму беларусам павінна быць? Не, практычна у любой нацыі ёсць свая нейкая нацыянальная ідэя. Часам гэта іншымі словамі называюць. У нас, напрыклад, дзяржаўная наша структура таксама спрабуе падобна займацца. На гэта называюць словам ідэалогія хіба што. Але краіна, якая не мае сваёй ідэі, ці там сваёй ідэалогіі, нацыя дакладней, яна не будзе себя адчуваць асобным нацыяй, асобным народам. Просто што дзесьці гэта прыгожа дэкларуюць, называючы прыгожымі словамі, дзесьці гэта само сабой зразумела, вітаю ў прасторы, але ёсць, думаю, любой нацыі. Тады па-іншаму, нацыянальная ідэя, калі вот, любая нацыя не можа існаваць без нацыянальнай ідэі, то можа яна у беларусаў ёсць, і мы тут марна час трацім, таму што яна ёсць, а вот мы просто такія афэлкі не разумеем і не бачым. Думаю, дакладна ёсць. Галоўна такі прыгожа і правільна гэта сфармуляваць. І мы бачым нават па апошніх падзеях, якімі словамі нас не называй, якія слова не кажы, штосьці такое небачнае паміж намі вітае, і гэта дзесь абавязкова адкрываецца, праяўляецца, з'яўляецца, то бок на невербальным узроўні гэта ідэя дакладна даўно ўжо існуе. А вот вы упомянули предмет идеология, который преподается в белорусских учебных заведениях. А почему то, что описано в идеологии, а это является национальной, может являться национальной идеей Беларуси или нет? И вообще про что там? Я, шчыра кажучы, не ведаю, што адбываецца на уроках ідэалогіі і на лекцыях ва універсітэце. Калі ў мяне была ідэалогія в універсітэце, прагуляў цалкам увесь курс. Дзякую настаўнікам, што зразумелі гэта і паставілі ўсё ж такі залік. Але... А вы один прогуляли или все прогуляли? Там шмат такіх было, канешне. Они поставили зачет все равно? Так. А почему? Выкладчик сам разумеў. Вы ж самі ўсё разумееце. То есть вам преподавали идеологию Беларуси, вы на нее не ходили? У нас яшчэ быў выкладчик правільны. Для тых, хто прыйшоў, он яшчэ расказваў правільныя рэчы. Але я не ведаю, даўно гэта было, гэта ж пачатак 2000-х. А в смысле правильные речи? Это что? То бок не тое, што напісана ў кніжках, а якраз прыблізна тое, пра што мы з вами гаворым і што вы гаворыце з іншымі гасцямі. То есть, получается, предмет существует, но студенты на него не ходят. А ты, хто ходзяць, чуюць? Гэта было даўно, гэта вельмі даўно было, таму я не думаю, што цяпер там тое ж самае на фізфаку БДУ. Але ў свой час там было сапраўды здорава. Так вось. А вы совсем не знаете, что такое идеология? Про что там говорят? То есть на тых уроках? Да. Прызнаюся, шчыра не. Не, добра, урокі урокамі. А вы ведаеце, вот якая зараз у нашай
дзяржавы беларускай Шчыра ідэалогіі. кажучы, калі вось дзеймаць пачытаць тое, што называюць ідэалогію, то там не такія крамольныя рэчы выкладзеныя. Там пачынаецца вот у духу мы беларусы, мірныя людзі, і в прынцыпе мы таксама асобна незалежна суверэнная дэмакратычная краіна, якая знаходзіцца ў сяброўскіх стасунках з суседзямі і гэтак далей. Такія рэчы досыць правільныя, але я лічу, што ўсё роўна ўсё гэта павінна быць некалі знішчана, бо цяперашнія лекцыі па ідэалогіі, падручнікі па ідэалогіі, это ўсё некая прафанацыя, таму што можна называць рэчы добрымі імёнамі, пад імі хаваецца больш дрэнныя рэчы, ўсё такі прасоўванне нашага ўсяго рэжыма, нашых усіх ідэалагічных вертыкаляў. Ну тое ж самае, як, напрыклад, піянеры. Мы ведаем, што піянеры яны заўсёды ўсім дапамагаюць, яны апякуюцца малодшымі школьнікамі, яны дапамагаюць ветэранам, прыбіраюць каля школы і шмат чаго іншых. Гэта ж добра, правда? Але ж наўрад ці вы сваіх дзяцей захочаце аддаць у піянеры. Таму што мы ведаем, што за імі стаіць все-таки ідэалагічны падмурак, гэта рыхтуе да наступнага ўжо кроку, ну, сапраўднае ўжо прамыванне мазгоў. Таму я лічу, што у самім курсе ідэалогіі, што праходзіць у школах, крамольнага досыць мала. І лічу, што многае з таго мы можам узяць і працягваць мець на ўзбраенне. Ці можна сказаць, што вот я ізноўку вярнуся да нацыянальнай ідэі, якая вот, ну, вот, ёсць, але яна была не сфармуляваная, ці яна была сфармуляваная некалі там даўно, я не ведаю, там з Карынай, ці там можа быць братамі Луцэвічамі, ці і мы зараз яе забыліся. А зараз вось, як вы ўзгадалі тое, што адбываецца зараз у беларускім грамадстве і на вуліцах Беларусі, зараз мы яе наноў там пачынаем фармуляваць для сябе. Я думаю, што нікуды гэта ідэя не гублялася. І браты Луцэвічы, з Карыны, тоже Каліноўскі казалі прыблізна падобныя рэчы. Я ж кажу, гэта ў нашых галавах працягвае быць. Мы не можам гэту ідэю хіба што пачаць рэалізоўваць, таму што ёсць вот маленькая перашкода, маленькая па колькасці, але вялікая па сіле, якая ўсё гэта зводзіць на не. А можете как-то вот озвучить? Вот вы сказали, что вы ходите по улице, ну, участвуют, ну, вот люди вот выходят сейчас на улицу, участвуют в митингах, и между ними там, как вы сказали, что-то вот как-то мелькает. Ну, как искры какие-то. Искры. Ну, вось гэта Да. искры... Можете сказать, вот там про что? Вот чего там? Просто іскры. Ну, я маю на увазе, што нечаканая салідарнасць, яка з'явілася паміж людзьмі, калі мы бачым, што дзесьці там за кімсьці пагналіся, тут жа ніадкуль з'яўляецца куча людзей, якія спрабуюць перашкодзіць, адбіць гэтага чалавека, тут жа пад'язджаюць машыны з кіроўцамі, якія гатовы яго вывезці. То калі там у нас давалі штрафы за тым, хто выбігнуў, кіроўцы выходзяць плаціць штраф, людзі падбягаюць яму, даюць грошы. Вось гэта ўся агульная салідарнасць нас нідзе не была прапісана, нас нідзе не вучылі так рабіць. І наадварот усе казалі, што беларусы моя хата з краю, мы бязвольныя, ну і ўсё ў такім духу. А як бачыце, гэта ж унты нас было, як толькі мы патрапілі ў пэўную сітуацыю, гэта ўсё рэзка праявілася. Вітрыну разбілі, на наступны дзень 1000 чалавек у чарзе, каб купіць кавы і вітрыну такім чынам пакрыць. То есть главное, что там мелькает, эти искры, это про доверие друг к другу, про солидарность. У першую чаргу, думаю, так, да. Але ну, салідарнасць гэта добра, давер да адзін аднаго добра. Тое, што мы пачынаем, як вот правільна напісаў Старыкоўскі ў сваім вершы, сталі беларус беларусу беларус. Але вот гэтыя вот беларусы яны думаюць пра тое, што ну вот калі гэта вот наша нацыянальная ідэя, то з дапамогай гэтай нацыянальнай ідэі якой яны бачаць Беларусь. Ну, хорошо, не они, а давайте вот вы лично. Вот персонально вы. Вот, Вы ж падтрымліваеце вы гэтую нацыянальную ідэю. Дзякуючы гэтай нацыянальнай у Вікіпедыі ж пішуцца, што нацыянальная ідэя гэта нешта такое, што рухае нацыю там у некуды там у сусвет, у вечнасць. Знаете, бывает в компаниях там спрашивают, где вы себя видите через 10 лет? Вот вы, как гражданин Беларуси, где вы себя видите? Калі так сказаць, то праз 10 год я себе бачу, па-першае, тут, усё роўна. Магчыма, у той же самай дзейнасці, якой зараз я займаюся, але у краіне, дзе паважаюць законы, дзе кіруе краінай народ, дзе мы не кажам, што вам там з бюджэта хтосьці плоціць, дзе бюджэт гэта ёсць мы, гэта ёсць наша таксама наша маёмасць. У краіне, дзе можна спакойна прыйсці на выбары, зрабіць свой выбар, і гэты выбар будзе прызнаны ўсімі без выключэння. То я спадзяюся, што праз 10 год дакладна такая будзе Беларусь, не іншая. То есть страна, в которой можно сменить президента, правильно? Напрыклад, так. Страна, Ці пазбавіцца ўвогуле ад яго, перайшоўшы на іншы рэжым кіравання.
Мгм. Ну, то есть можно менять вот первых лиц государства, премьер-министр, там, депутатов, правильно? Не, ну гаворка ідзе, што у нас калісьці была ну, у нас, конечно, не было президента, у нас был таки парламент, тому я просто не ведаю, что у нас будет праз 10 год пасля такой балючага досведу. А чего хотелось бы? Я не палітык, тут цяжка сказаць, я тут невялікі спецыяліст, што будзе лепшым. Да не в смысле, что будет лучшим, а чего хотелось бы. Ну, В каком сенсе? Ну, знаете, как бы лежите вы на диване, как есть такой у Гоголя персонаж Малинов, Маниловщина. Да-да-да. И он сидит, мечтает. Вот хорошо было бы, чтобы там вот у нас было бы вот. Вот вы сейчас перечислили. Можно менять, то есть работает демократия. Так. Можно менять плохих менеджеров, на менеджеров, которые не оправдали свое доверие, на тех, кто Спрабуеш оправдаць. еще раз попробует. Ось, і, ну, ты лічу, што Сменяемость власти. і ўсё, што разам з гэтым ідзе, то бок свабода слова, свабода думак. Я лічу, што гэта практычна дастатковая рэч. Я, конечно, сябе яшчэ бачу у абсалютна беларускай краіне. Я лічу, што ў нас павінна быць адзіная мова дзяржаўна беларуская. І мы, беларусы, для таго, каб наша нацыя была больш маналітнай, павінны яшчэ займець сваю мову, якую амаль што пазбавіліся. Але гэта моя мара. Я не стану, напрыклад, сцвярджаць, што гэта павінна быць абавязковай мовай. То есть вот президент, когда выступает, он на скольких языках говорит? Наш? Да, ну, предположим. Правильно. Вот 2030 год. А, конечно, у ідэале хацелася б, каб карыстаўся толькі беларускай мовай. Але гэта вы сказалі, аб чым я мару. У рэальнасці, канешне, я цудоўна разумею, калі там Ціхановская дзесьці выходзіць і пачынае гаварыць па-руску, многія крытыкуюць. У нас, на жаль, цяпер такая моўная сітуацыя, што прэзідэнт павінен адлюстроўваць меркаванне народа, а не гнуць там моцна нейкую лінію. І таму, канешне, моўнае пытанне гэта тое, што будзе рашацца нашмат пазней. Хорошо, тогда такой еще вопрос. Вот весна и Пасха. И Пасха у католиков, Пасха у православных, Пасха у протестантов бывает Пасха? Ну, каких-то протестантов... У иудеев уже бывает так само. Иудеи. Куда президент приходит куда-нибудь в костел на католическую Пасху? Такое пытанне досыць для мяне складанае. Хоць дзяржава павінна быць адарваная, канешне, ад рэлігіі, і царква адарваная ад дзяржавы наадварот. Але лічу, што прэзідэнт мае паўнейшае права, калі ён вызнае якусь канфесію. Галоўна з гэта можа быць не рабіць якосьці ідэалагічнай акцыі, але то бок, напрыклад, каб там была галоўная падзея дня, прэзідэнт едзе туды-то. Але прэзідэнт мае права наведаць, канешне. Не, я имел в виду, вот президент как представитель белорусов, вот сегодня католическая Пасха, у нас есть белорусы-католики, значит, я пойду постою там, не знаю, со свечкой, там, с чем-нибудь, у католиков, поздравлю их. Потом православных Пасха. Пойду к православным тоже постою. Потом иудеев Пасха. Тоже схожу, постою. Потом в Иуе там Рамадан какой-нибудь. Уже Аллах Акбар, вот, ну, схожу там тоже. Лічу, што гэта добрая ідэя. Или нет, я просто вам спрашиваю. Либо так, либо он просто отправляет телеграмму «Поздравляю вас». Мне падаецца, адпраўка тэлеграмы з віншаваннем і з'яўленне самога практычна рэчы ідэнтычныя, так што скажем, для мяне это не істотна. Мне падаецца усе магчымыя сцэнарыі і поўнае ігнараванне і паўнейшая падтрымка падобных святаў была бы абсалютна нормальнай. Автокефалия православной церкви. Ну, то, чтобы больше белорусское православие было не экзархатом Московского патриархата, а отдельной патриархией. Чтобы у белорусов был свой патриарх. Это важно, не важно? Нужно, не для православных вернікаў лічу, што важна, канешне. Я думаю, што калі б у нас, ну, і зноў такі, у нас усё, што зараз мы маем, гэта як у Савецкім Саюзе, вось раптоўна распаўся, і рэзка-рэзка людзі, якія гаварылі адны рэчы, пачынаюць гаварыць другія, рэзка ўсіх расплюшчваюцца вочы, рэзка ўсіх пачынаюцца нейкія нацыянальныя пытанні і таму падобнае. Таму лічу, што хоць зараз пытанні, напрыклад, праваслаўнай аўтакефаліі не так часта ўздымаюцца, і невялікая купка людзей такі марыць аб гэтым. Ну, вы падзяржалі бы, не падзяржалі? Калі б у нас змянілася б, я думаю, што, канешне, хутка гэта ідэя пачала бы набіраць абарот. Не, вы поддержали бы ее, не поддержали? Так, я падтрымаў бы. Не ведаю, для чаму гэта так важно. Ну, так само здзівіўся, што мне гэта не самае істотнае. Ну, вот рядом Украина есть, и в конце 2018 года, в начале 2019 года, там, в общем, все газеты и все публицистические блоги, ну, причем такие большие, были забиты рассуждениями о том, что без своей автокефальной православной церкви, без Томаса,
а украинская нация вообще существовать не может. Это принципиальный, главный, Я думаю, что важнейший, так, але это просто беда важнейший в том, вопрос. Что А вы говорите... является инструментом политики, что у нас как раз праз церкву вельмі шмат укидывается как раз идеологии той самой, и меркаванне людей в політычным сэнсе спрабуе змяніць. Церква, калі б церква была б цалкам адарваная от политики, то, в принципе, великой бы розницы не было. Нет, в Украине было построено так, что это вообще главнейший вопрос. Так вось. И важнейший. Кроме этого вопроса, все другие вопросы, там вопрос борьбы с коррупцией, вопрос там, с как-то реформы высшего и там, среднего и начального образования, это вопросы второго, третьего ряда. А первый вопрос – это церковь. Паколькі у нас вось на зборышчах у мінскай арэне таксама інакіні праваслаўныя прамаўляюць жудасныя рэчы за нашага самага вусатага, то я лічу, што ў такім выпадку такая царква таксама павінна быць заменена аўтакефальнай. Пакуль у нас рупар палітыкі і рупар ідэалогіі, то лічу так, мець сваю нацыянальную гэта важна. Просто я спадзяюся, што калісьці царква не стане такой палітызаванай. Не, я имел в виду, это вопрос первого порядка, второго порядка, третьего порядка. У нас, как бы, знаете, есть виш-лист, вот как вот. Там вот первые 5 пунктов, которые вот точно нужно сделать. Там вторые 5 пунктов, которые... Вот вопрос автокефалии, это в какие пункты? Это вот первоочередная задача. Ну, раз все-таки праз православную церкву моцна можа ўздзейнічаць Расія сваімі думкамі і сваімі ідэямі, то, напэўна, гэта будзе адной з першых. Не самый першы, конечно. Напэўна, гэта пытанне хутка ўздымецца. Але мы тут так выказваемся, все-таки вернікі самі будуць вырашаць. То бок гэта павінны быць нейкія унутрацаркоўныя працэсы. Калі, напрыклад, мы змянілі прэзідэнта, а ён сказаў, а цяпер робім аўтакефалію, ну, людзі ж добраахвотна не пойдуць у аўтакефалію. То есть вы будете ждать, пока они сами созреют, и если они созреют... Я думаю, что саспеюць хутка. То вы им поможете. Як вернется свобода, я думаю, что гэтыя думкі хутка пачнуць набирать обороты. А самая главная задача – это вернуть демократию. Сменяемость властей. Так. Да? Ой, да. Многие просто кажут так, напрыклад, ну, асабліва маладыя людзі яшчэ пару гадоў таму заўважалі, в прынцыпе, нармальна можна жыць, як быццам таго, што Лукашэнкі не існуе. Я заўважаў так. Ён дзесь там сядзіць, раздае свае жестачайшыя указы, а моладзь тым часам стварае стартапы, там весяліцца на вуліцах, адукуецца, зарабляе грошы, і в прынцыпе все цудоўна. Можна жыць, не звяртаючы ўвагі. Але калі хоць дзесь далей глыбей капнуць, у нейкі момант абавязкова ты упіраешся ў яго. Напрыклад, хочацца ў школе добра вучыцца, рабіць якасную сістэму адукацыі, прыходзіць жестачайшы камандзір, кажа, я ў адукацыі лепш за вас разбіраюся. Хочацца дзесьці развіваць сельскую гаспадарку прыватным фермерам, дзесьці прыходзіць жестачайшы, і што ім там скажа, і гэта ўсё гробіцца. Як не дзіўна, хоць гэта вельмі банальна гучыць, але, на мой погляд, гэта вось літаральна адзіная праблема Беларусі, Лукашенко. Ну, то есть, как бы, вот, существует жесточайший везде, там, и он тебе мешает жить. Ну, так. Да пэўнага моманту. Здаецца, ўсё цудоўна. Это пакуль ты не ішоў у краму, тебе раптам не забралі і 15 сутак не упаялі. І ты ведаеш, што іх упаялі табе не з-за таго, што там дзесьці хтось са сцягам хадзіў, а з-за таго, што хтосьці зверху загадаў усіх жестачайша браць, караць і саджаць. Таму я лічу, што як толькі у нас з'явіцца магчымасць выбраць дэмакратычна, прагнаць узурпатара, то з таго часу у нас усе астатнія працэсы запусцяцца аўтаматычна. Я вярнуся да вашага бачання вот беларускага грамадства. На дадзены момант, вот па вашых словах, беларускае грамадства салідарызуецца, аб'ядноўваецца, вось такім чынам неяк так выкрашталізоўвае сваю нацыянальную ідэю. Але ці не думаеце вы, што вот перамога? І беларусы ізноўку разбягуцца па сваіх хатах з краю, ізноўку падумаюць, так, ну зараз вот гэтага мы дасягнулі, зараз я магу спакойна рабіць свае стартапы і не ўпірацца ўжо ў сцяну, і буду я гэтым займацца, ні нацыянальная ідэя мне гэта не патрэбна, ні там мова, тым больш, што ў нас тут глобалізацыя вакол, і дай сцяг мне по прынцыпу то ўжо без розніцы, таму што бегаў я з гэтым сцягам па вуліцах, таму што гэта быў мой знак пратэсту, а не таму, што ён для мяне нешта з нацыянальнага пункту значыць. Вот, не, я не згоден. Мы давно бы удзельнічалі ва ўсіх працэсах нашай краіны, мы давно бы удзельнічалі б актыўную палітыцы і актыўней удзельнічалі б у эканоміцы і ў іншых сферах, калі б мы адчувалі бы, што гэта наша краіна, мы тут гаспадары. На жаль, вось маленькая шайка людзей, купка разам з усімі галаварэзамі дае нам зразумець, што пакуль яны тут гаспадараць. І толькі па гэтай прычыне беларуса такая пазіцыя «Моя хата з краю». Ну, гэта, напрыклад, як гаспадар свайго дома стараецца зрабіць там ідэальны парадак, цудоўную тэрыторыю,
доме таксама, каб усё працавала. А ёсць варыянт, калі дом застаўся ў спадчыну там 5 братам. Гэта, як правіла, гэты дом просто разбураецца, разваливаецца, бо ніхто з іх не хоча брацца за яго догляд по той прычыне, што а чаго-то я буду, а вось гэта яны робяць, гэта не мой дом, і гэта не мой. То тое ж самае і ў нашым выпадку, як толькі мы бачылі прыклады салідарнасці нават з тымі ж самымі медыкамі, калі людзі, гэта зусім не было палітыка, яшчэ да было да выбараў, людзі сарваліся і ўсімі сіламі стараліся ім дапамагаць. Нам зараз стукнули па галаве, сказалі, не, мы тут гаспадары, дзяржава тут гаспадары. І вось бачыце, тая ж і ініцыятыва COVID-19, якая была ў нас, як называлася, Байковід, так, яны адмовіліся ад гэтага. Але калі б мы працягвалі б жыць у свабоднай дэмакратычнай краіне, Байковід дапамагаў бы ўрачам, другія людзі дапамагалі бы ў палітычных справах, трэці дапамагалі бы яшчэ ў чымсьці. Дакладна пасля перамогі ўся актыўнасць не знікла бы, а толькі бы павысілася. От мне просто цікава, вы ж ўсё ж такі троху ведаеце гісторыю. Глядзіце, вот вы кажаце, зараз склаліся такія вот умовы, неабходнасць, і беларусы адразу вот пачалі, беларускасць з іх вот пачала вылазіць где-то прыхаваная глыбока. Калі пачытаеш ўсё ж такі гісторыю, не надта тая беларускасць з беларусаў лезла ў 1918 годзе, калі БНР стваралі, і колькі было супраціву ад беларусаў і беларусізацыі той же самай, колькі было супраціву беларусаў у 30 там гэтых там 5-х, 6-х годах, калі новы быў этап беларусізацыі. Ну вот я, напрыклад, чытаў нават ідэалістычны дастаткова раман Ганны Севярынец «Гасцініца Бельгія», і ўсё адно там відаць было, што вот ездзілі гэтыя нашыя там прарокі беларушчыны, паэты ў рэгіёны, і вот не вельмі там хацелі беларусізавацца. Прыгадайце 1994 год. Колькі потым крыкаў было, што нас тут прымушаюць беларусізавацца, тут пазняк усіх тут на чамаданы пасадзіў рускамоўных і ў Расію хоча выправіць. Вот чаму вот зараз, вот на ваш погляд, беларусы і згодныя і беларусізавацца, і беларускасцю іх прачнулася, і вот это гордае «я беларус», а не рускі са знакам якасці? Я думаю, што просто на нейкіх хвалях гэта можа з нас вылазіць. Гэта ў нас схавана ў самых глыбінях. Усё ж такі, як не крыўдна казаць, але у большасці з нас у нармальным спакойным жыцці чарка-шкварка трошачкі вышэй стаіць, і вось гэта з глыбіні не адразу вылазіць. Вы кажаце, ў 94-м так, было супраціўленне, мы хацелі чарка-шкварку, а нам тут мову падсунулі. Але ў 91-м былі размовы іншыя, і пад такімі ж сцягамі з такой жа мовай хадзілі самыя звычайныя людзі, якія, здаецца, вось мары толькі аб сваім кашальку. Тое ж самае мы ўспамінаем і той же 18-й год, там, нягледзячы на вялікі супраціў, была вялікая падтрымка. Як там актыўна асабліва людзі аб'ядноўваліся, там же Слуцку, як актыўна аказвалі супраціўленне знешнім сілам. Таму я думаю, што проста трэба нейкі такі рэзкі штуршок, каб вось гэта... У любого чалавека, як піраміда Маслоу, усе каштоўнасці пачынаюцца все-таки з самых базавых патрэбаў, а нацыянальная ідэя на 10 глыбей сядзіць, і таму, каб яна неяк вылезла на паверхню, трэба нейкі рэзкі штуршок. Вось, напрыклад, як тое, што адбылося гэтым летам. Калі зараз так усё будзе працягвацца, я думаю, праз 3 гады мы ізноў сцягі паздымаем і ізноў будзем думаць у першую чаргу, як бы там трошачкі больш зарабіць грошай, як бы пражыць да наступнай зарплаты. Я яшчэ прыгадаю ваше хобі любимое, фотографаванне. Вот ездзіце по Беларусі, фотографуеце, і не толькі зорнае неба, выдатны календар, дарэчы, з вашымі фотамі, але і іншыя выдатныя там будынкі, там касцёлы, цэрквы там і гэтак далей. Вот вы зараз, калі глядзіце на Беларусь вачыма фотографа, беларуса-фотографа, вы бачыце гэтыя змены? Вот глядзіце там на краявіды, на людзей, з якімі, можа, не размаўляеце, а просто іх фатаграфуеце. Бачыце змены, якія адбываюцца ў Беларусі? Так сталася, што якраз я чамусьці не зусім люблю здымаць людзей, і таму якраз рэдка з імі перасякаюся па працы, якраз па фатаграфічнай, што людзі змяніліся, бачу, адназначна, безумоўна. Ну, і все мы бачым. А сама Беларусь, напэўна, не змянілася, калі браць вось прыроду, будынкі, тое, што вы назвалі. Гэта было сотні гадоў таму, гэта ўжо стаяла, і сотні гадоў будзе стаяць, нягледзячы на вось усе гэта цяперашнія хваляванні.
Таму Беларусь яшчэ глыбей, чым тое, што мы зараз гаворым. Гэта яшчэ больш тасі маналітныя, спрадвечныя, так што якісьці вось узрушванні ці наадварот паразы, якія зараз адбываюцца з намі, не паўплываюць на гэта. Тым не менш, вот у тых працэсах, якія зараз адбываюцца ў грамадстве, у той нацыянальнай ідэі, якая па вашых словах выкрышталізоўваецца, колькі ў ёй ўсё ж такі беларускасці? Думаю, што на сённяшні момант пакуль не шмат. Крыўдна гэта прызнаваць, што калі казаць пра беларускасць як проста прыналежнасць да нацыі беларусаў, то, канешне, гэта... Ну, а гэта мае значэнне? Вы маеце на ўвазе, канешне, мову, так? Усе гэтыя складнікі, мова, культура, традыцыі, вот все, гісторыя, вот все вот гэта. Калі вот ты там падыходзіш і там, ну што, паговорым пра нацыянальную ідэю, якую там мы з табой тут выкрышталізоўваем. Ну да, конечно, але давай вот паглядзім, азірнемся на Гедэміна. Ці наадварот, ці такога няма? Што нам, що, это вот мы там перад? Вось усё гэта ўсплывае, усё за выключэннем мовы, на жаль. Я спадзяюся, што проста гэта таксама ўсплыве, можа, крышачку пазней. У нас было шмат усплескаў цікавасці да беларускай мовы. Шмат хваліў, калі людзі масава пераходзілі на беларускую мову свядома. Я думаю, што гэта яшчэ таксама можа вярнуцца, але вось як не дзіўна, з палітыкай гэта слаба звязана. Мы заўважаем, што цяперашні пратэст пераважна рускамоўны. Людзі з радасцю размаўляюць пра Гедэміна, пра наша там спробы стварыць БНР, але па-руску размаўляюць. І калі мы тут недавно кажам, голас платформы публікавала вынікі апытання, усе кажуць, сфальсіфікавалі там 80% за двумоўе. Я думаю, што гэта нават вельмі добры паказчык, што 80%. Я чакаў, што будзе горшае. Хай прабачыць мяне аўтар гэтага выказвання, не памятаю, хто гэта сказаў, можа, потым прыгадаю, адпішуся яму з прабачэннямі пасля выхаду нашай праграмы, але прагучала такая фраза: «Я гэта не дзіўна, беларускі нацыяналізм сёння размаўляе па-руску». Так вось і ёсць, на жаль, так. Мы разумеем прычыны гэтага. Гэта прычына вось якраз... А гэта дрэнна, калі размова ўсё ж такі пра беларускі нацыяналізм? У хорошым сэнсе гэтага слова нацыяналізм. Мы маем цудоўныя прыклады нацыі, якія не маюць сваю мову, там аўстрыйцы, ірландцы, там куча ўсяго, швейцарцы, там якіх шмат мовы пералічваць пастаянна. То бок агулам для нацыі гэта можа не так і дрэнна, але з майго пункту гледжання асабіста, чыста па ўласных адчуваннях, мова была бы вельмі важным складнікам. Плюс, канешне, мы разумеем, што тыя ж аўстрыйцы знаходзяцца ў шматнацыянальнай Еўропе ці швейцарцы, дзе ўсе нацыі, ўсе краіны прыблізна раўнапраўныя. У нас ёсць праблема, у нас ёсць побач гіганцкі сусед, які вельмі з радасцю жадае нас асіміляваць і паглынуць. І якраз мова была б адным з чыннікаў, які стаў бар'ерам вось на гэтай асіміляцыі, бо праз мову можна прасоўваць усё астатняе з усходу. Таму лічу, што для нас, да нашай ідэі далучыць мову, гэта адна з самых першачарговых задач. Адзіна, што гвалтоўна нічога не атрымаецца, толькі калі людзі самі гэта захочуць. А вот белорус, это вот настоящий белорус, тот, кто этнический белорус, ну вот родился тут, и у него тут кладбище вот, вокруг, и на этих кладбищах лежат его предки, там 15, 20, 30 поколений, да? Или белорус, тот, у кого есть паспорт Беларуси. Лічу, што... Или и это все вместе взятое. Вот. Можа быць той, у каго есть пашпарт, можа быць той, хто себе просто адчувае беларусам. Але ну не першы варыянт, дакладна. Мне калі была такая сітуацыя, памятаю, што сярод самых актыўных дзеячаў маладога фронту усе былі не беларускай нацыянальнасці, ну па сваіх продках, па каранях. Я беларус, хаця нарадзіўся, дарэчы, у Латвіі таксама, хоць у беларускай сям'і. А, это настоящий белорус. Я, мусіць, прэзідэнтам не змогу стаць пры жаданні, таму што нарадзіўся не тут. Блин, вот же ж неудача. Подождите, вы родились в Латвии, но вы белорусская семья в Латвии? Так, просто ў Савецкім Саюзе пасля размеркавання бацькі патрапілі ў іншую краіну Савецкага Саюза, ў іншую рэспубліку. Таму 7 гадоў там пражыў. У іх, дарэчы, пытанне ідэі нацыянальныя даўно ўздымалася і не раз. І, канешне, вось мой тата застаўся ў Латвіі, кажа, даўно перайшоў на беларускую мову і кажа, у Латвіі немагчыма не загаварыць па-беларуску, бачачы, як латышы шануюць сваё латышскае. А вам в Латвии нравится? Ну, вот хотели бы, чтобы Беларусь была как Латвия? Як мінімум, як Латвія. Хацеў бы, каб былі лепшыя за Латвію. Але калі параўноўваць краіны нашы па ўзроўні жыцця і эканамічным, і па адчуванні сябе нейкай частка нацыі, і па свабодах, то, безумоўна, канешне, Прыбалтыка даўно ўжо наперадзе нас. У плане Еўропы, так, латышы самі кажуць, што нас там у Еўропе моцна не паважаюць, мы савок яшчэ. Мы яшчэ зусім толькі першыя крокі робім, але ў параўнанні з Беларусю яны далёка ўжо даваліся. Вы родились в Латвии, у вас есть право на гражданство латвийское, правильно? Не цікавіўся, не ведаю. Ну, просто я ніколі не хацеў мець грамадзянства Латвіі, таму нават не ведаю.
Не, я просто думал, что у вас была ситуация, когда вы выбирали между латвийским гражданством и белорусским гражданством, выбрали белорусское. Было бы интересно узнать, почему. Ну, просто ў 7 гадоў пераехалі, меньше было 7 год, і першае пытанне нацыянальнасці і грамадзянства рашалі за мяне. Але цяпер я б не хацеў памяняць. Почему? А навошта я ў Латвіі? Ну, Калі я не латыш. Яшчэ один момант да вашай працы. Вось вы выкладчык у ліцэі БДУ. Лічыцца, што это адна ў прынцыпе з найлепшых устаноў у краіне для такога ўзросту вучняў. Гледзячы ў вочы сваім сённяшнім вучням, што вы там бачыце? Вы бачыце там цікавасць да Беларусі, да беларускасці, да нацыянальнай ідэі, да айчыны і бацькаўшчыны. Адчуваеце у іх жаданне застацца тут і зрабіць усё магчымае для Беларусі, ці зараз шмат хто з моладзі кажа, я айці там все і дзе-небудзь там Англія, там Карыбы. IT, до речі, якраз недрэнны тут можна развіваць. Якраз айцішнікі многія не рвуцца за мяжу. Скажем так, я не ва ўсіх вачах это бачу, але вельмі многіх. Нашмат у большай колькасці вучняў, чым магло б спачатку падацца мне. Ну, калі параўноўваць з леташнімі вучнямі і сёлетнімі, Яны у нас заўсёды былі цудоўныя, і ў іх заўсёды вочы гарэлі. Гэты ўзровень гэтай разумення гэтага праекту. Бо просто мой прадмет, каб я веў грамадазнаўства, канешне, я больш бы ведаў іх пункты гледжання на гэта. Я веду астраномію, і на астраномію амаль немагчыма паразмаўляць. Все-таки не ператвараем мы у якісь палітычныя дэбаты нашу астраномію. Я чую іх размовы на калідоры, на перапынках паміж сабой, і бачу, што яны цудоўна пра гэта і раней думалі, і зараз цудоўна ўсё разумеюць і гатовы у выпадку чаго стаць апора нашай Беларусі. Адзінае, што змянілася, я заўважу, кажу, дастаньце калькулятары, давайте палічым, колькі атрымалася задач. Яны все падымаюць калькулятары, тэлефоны, і ва ўсіх пагоне, ва ўсіх чырвона-белыя палоскі, вось гэтага раней не было. Але чалавек, які не будзе думаць пра сваю краіну, не будзе любіць, просто так не стане гэта клеіць. Модна, в трендзе, пацаны. Ну, у моладзі ёсць куча трендаў зусім не палітычных, але, як вы бачыце, ім душа баліць. Да астралогіі. А беларускі космос, ён які? Отношения белоруса и звездного неба над головой, они какие? Бо ў беларусках космоса няма, космос для ўсіх. Чаму? Кажуць, што ёсць наш беларускі космос. Гэта калі можу пераносна больш казаць, конечно, сэнсе, называюць людзей зоркамі, таму што у нас ёсць безліч найярчэйшых зорак, які ўтвараюць цэлы свой беларускі космос. Тое, што вышэй, для ўсіх аднолькава, безумоўна. Можа быть, трошки удакладніце пытанне, што как белорусы воспринимают звездное небо? Разные языки, да, разные культуры, разное представление о том, отношение к звездам, к небу. Так, у белорусов чем отличается? Если вы знаете более-менее латышский, я так понимаю, опыт, чем латышское понимание звездного неба? Латышское, на жаль, зусім не ведаю. Я ж там такі 7 гадоў пражыў. І гэта быў Савецкі Саюз, рускамоўны, я латышскай мовы не ведаю. Але цяперашняя глобалізацыя прывяла да таго, што прыблізна ўсе аднолькава ўспрымаюць неба, але капнуць трошачкі калі глыбей у гісторыю, то так, у нас ёсць сваё беларускае традыцыйнае ўяўленне аб небе, якое трошачкі перасякаецца з суседзямі, там, з літоўцамі, крышачку з палякамі, але ў прынцыпе сваё уласнае. Я думаю, вы цудоўна ведаеце Тимофея Веліна, даследчыка якраз этнаастраноміі, гэта мой аднагрупнік і добры знаёмы. Ён правёў каласальную працу якраз па пошуку усіх гэтых этнаастранамічных каранёў нашых і выдаў цудоўную монаграфію, дзе якраз раскрывае, што уяўленне аб сузор'ях, уяўленне аб нейкіх там працэсах, што адбываліся на небе, у нас было сваё асабістае. Я як пытаў, часам бывае, ведаеце, паслухаеш якую-нибудь там песнь, музыку, ці паглядзіш на карціну, там, ці пачытаеш кнігу, там, ці з'ясі якую-нибудь дранікі адмыслова прыгатаваныя, кажаш, это космос. Для вас беларускі космос, пра што, на што вы там паглядзіце і скажаце, это ўсё, это наш беларускі космос. Банальная фраза, якая паўсюль гучыць: беларусы, вы просто космос. Таму наш галоўны космос — это якраз людзі. Это усе мы, якія, оказывается, здольны ўтвараць цэлую галактыку, магутную, маналітную, і у якой вялікія перспектывы. Але так да гэтых беларусаў
год таму вы ставіліся як вот зараз вы кажаце? Ведаеце, не так можа быць, скажем, адкрыта выказваючы, але мяне заўсёды крыўдзіла, калі казалі, што хата з краю, мы беларусы мірныя людзі і таму падобнае. Так што я заўсёды ў нас веру. То есть вы не видели космоса, но вы знали, что он есть. Хутчэй за ўсё так. Ну і на заканчэнне такім чынам ўсё ж таки ці можете вы сфармуляваць альбо скажем так вот сваю асабістую сказаць вот гэта ідэя нацыянальная Віктара Малышчыца у адпаведнасці з якой ён жыве, ці можа быць вы скажаце вот я заўважыў што зараз вот гэтыя што лётае там вот на вуліцах вот это вот я сфармуляваў, вот я ведаю што там лётае, яно гучыць вот так, вот нацыянальная ідэя ад вас. Ну, я готовы сказаць, па-перша, што мы ёсць, это галоўнае, мы беларусы. На якой бы мове мы не размаўлялі бы і пад чыю бы лада не жылі, мы ўсё роўна будзем заставацца. І мы смелыя, мы узаемапавагай валодаем, і мы гатовыя заставацца разам на многія стагоддзі наперад. Я лічу, гэта важная ідэя. Не важна, пад якім соусам она будзе, але вось гэта, я думаю, не памрэ нават праз стагоддзі. Мы былі, мы ёсць, мы будзем. Кшталту такого, так. Я вельмі здзівіўся, калі мой дзядуля нарадзіўся, напрыклад, на польскай тэрыторыі, пажыў пад Савецкім Саюзам, там і да гэтага жылі яшчэ пад царскай Расіі бясконца. Я здзівіўся, што калі мы вёсцы ўсе па-беларуску размаўлялі, у вёсцы майго дзядулі. Калі мой дзядуля не гледзячы на ўсё вось гэта, на тое, што яго тэлебачанне было такі БТ і першы расійскі канал, ён сябе ўсё роўна адчуваў беларусам, размаўляў па-беларуску, выпісваў беларускую прэсу. Гэта нічым не задушыш у нас, я спадзяюся. Ну што ж, як там беларусы, вы касмічныя, былі, ёсць і будзем. Дзякуй вялікі, вось такая нацыянальная касмічная ідэя ад Віктара Малышчыца на памяць пра нашу размову. Вось такі кубачак ад крамы Сымбальбай, Еўрарадыё і нашай праграмы «Ідэя X». Віктар Малышчыц, Максім Гарунов, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас.